Кашукі, як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, ад пачатку хочу прабачэнне прынесці нашим слухачам і гледачам. Дзякую, што дачакаліся. Выбачаюся за невялічкую затрымку. Ну так здараецца. Адзін з наших гасцей студыі заблукаў у гэтым супермегаполісе варшаўскім. Ну, чалавек новы, дзікі, можна сказаць, тут заблытаўся, заблукаў. Жарты жартамі, ну, все здараецца. Такім чынам, рады вітаць у нашай студыі актора Ігора Сігава. Прывітанне. І артыста, кампазітара Романа Орлова. Прывітанне. Вітаю всіх. Я пачну з такога, ну, можа быць, такое, тут павінна ісці такая загадкавая музыка, якая павінна там... как... Да, о, во, музыкант ведае, як правильно это ўсё. Трывожны джингл гучыць. Па-ба-бам. Да. Беларусы заснавалі ў Варшаве ордэн белай мышы. Сур'ёзная такая заяўка. Так, Роман, вы як чалавек, які, ну, прынамсі, мае да таго чалавека, які саму гэтую назву прыдумаў, непасрэдныя такія адносіны. Што гэта за секта такая стварылася? Раскажыце нам, калі ласка. Ну, я могу сказать так, что зорки стали так, что 25 сакавіка я з бацькай сустрэў у горадзе Хельсінкі. Там была невялікая імпрэза для... Пачатак інтрыгуючы, да? Ну, як ты пачаў, так я спрабую не зніжаць як бы планку. У горадзе Хельсінкі, і там я пазнаёміўся з беларускім рэжысёрам Владзімірам Ушаковым. Ён паслухаў, як я спяваю, таму што в этой імпрэзе я спяваў. Праз тыдзень у Вільні мы сустрэліся, каб паштурміць, ці не можам мы быць чымсьці карысныя адзін аднаму. Мы накінулі некалькі ідэй, там пакуль што у лісце чакання там мюзіклы пра Кастуся Каліноўскага, нешта яшчэ. А потым прайшоў 10 месяц, і Владзімір са мной звязаўся і кажа: слухай, ёсць ідэя. Ідэя вось такая, трэба паразмаўляць. Я сам сябе адпраўляю ў чэрвені у камандыроўку у Вільню. Спадзяюся, прадзюсары гэта адлюструюць у бізнес-плане. Значыць, камандыроўку з начоўкай, з гатэлем. Дзе ўсё ўключено? Да, там блэк-джек, усе дзела. Конечно. І мы, значыць, тады упершыню я чую ад Владзіміра Ушакова, будучага рэжысёра, канцэпт. Крыху пазней да праекта пачынаюць далучацца чалавек за чалавекам. Ужо Александр Вобразаў, адзін з кіраўнікоў сцэны Хмельнай, прадзюсіруе праект. Вось спадар Ігар далучыўся, гэта адразу ўзняла планку спадарня Зеленкоўская, спадарня Балыка, спадар Бардухаева Арёл. Карацей, Dream Team, я даўно не быў у такім касмічным караблі, дзе такая колькасць такіх прафесіянальных касмічных піратаў. Вось далей неяк лецім. Я адразу хочу трошечку, можа быць, дадаць, таму што хто не ў тэме, той, можа, не ведае, хто такі Владзімір Ушакоў. Владзімір Ушакоў у свой час, у часы, калі мы ўсе былі ў Мінску, у Беларусі, быў вельмі вядомы і для гледачоў, і ў тэатральным асяродку, як заснавальнік, стваральнік, кіраўнік мастацкі, рэжысёр і актор беларускага сучаснага мастацкага тэатра. Так, здаецца, цалкам называўся ён. СХТ. Да. Зараз Владзімір, ну, спачатку ён па выніку рэпрэсій з'ехаў у Кіеў, дзе заснаваў беларускі сучасны тэатр за мяжой, а потым з'ехаў у Фінляндыю, у Хельсінкі, дзе таксама стварае беларускі тэатральны асяродак. І вось Ігар Сігаў раскажа нам зараз, якім чынам яго далучылі да гэтага авантурыстычнага праекту. Сур'ёзны ж чалавек, вот паглядзіце, у праекце Белсата здымаўся. Зараз фільм займае гэтыя, атрымлівае ўзнагароды, ну, прынамсі, Дзікавіцкі так піша, на розных міжнародных фестывалях. І увязаўся ў нейкую авантуру. Як вас вот сталі вы на эту крывую сцяжынку? Ну, па-першае, чаму авантуру? Тут трэба задаць пытанне. Па-другое, ну, мне патэлефанавалі. Володя з Сашам запрасілі на сустрэчу і прапанавалі, ну, вось такі варыянт, вось ордэн белай мышы, як бы нашага, не пабаюся гэтага слова, беларускага класіка,
бацькі романа Владимира Орлова. Вось прапанавалі мне матэрыял пачытаць спачатку і потым сказаць, што я пра гэта думаю. Вось калі я прачытаў матэрыял, мне падалося, што гэта можа быць цікава. І пасля гэтага мне агучылі, хто будзе прымаць удзел, хто будзе рэжысёрам і гэтак далей. Вось, таму, не было такого жадання там кинуть в стол, сказать, памятаете, як у фільме, на это я пайціць не магу. Не, самае цікавае, што мне сапраўды спадабаўся матэрыял. І сапраўды мне падалося, што з гэтага можна зрабіць штосьці цікавае, гэта будзе актуальнае, хаця аповед напісаны ў 2001 годзе, калі я не памыляюся. Ну так, але бачанне рэжысёрскае такое, што да гэтага тэксту і бацька не супраць будуць дададзены сучасныя гісторыі. Напісаннем гэтага матэрыяла займаецца спадарня Дзяна Балыка, за што і вялікі дзякуй. То бок гэта будзе такое нешта тое, што адштурхоўваецца ад бацькавага легендарнага, не пабаюся этого слова, культавага тэкста, але будуць іншыя тэксты. Зараз ідзе змаганне, каб там было прынамсі 2-3 яшчэ, ну як бы не толькі музыка, но паколькі ты ведаеш мяне як песенніка, то, можа быць, спадар Ушакоў пойдзе на тое, каб там было 2-3 песні. Але вось я думаю, ці трэба ўсё адразу тут раскладаць усе карты, што там будзе, чаго не будзе. Ну, можа быць і не. Можа быць, да. Інтрыгу. Ну, так ён же так же, как бы так заінтрыговывае. Вот, можа быць, заспяваю, можа я, а можа і не я. Слухайте, калі Володя Пугач стаў акторам і здымае это самае, іграе на сцэне як актор, то можа быць Ігор Сігаў будзе праявіць сябе як спявак. Вот ты напішаш песні. По-першае, у меня уже... По-першае, я і так спявак. По-першае, я тут недавно выпустил 19-й альбом на Mercury Records. Професійна не, але на тэатральнай пляцоўкі у меня быў спектакль «Адвечная песня», дзе паўтары гадзіны, і там я просто... Ковальчик меня запрашаў, я быў. Можна назваць гэта спевамі, але, спяваў. І, дарэчы, файная. Ён так з нацяжкай мюзікл, але вельмі файна. Ён называўся фольк-опера, як бы так. Я пагаджуся, што з нацяжкай фольк-опера, таму што мы, калі і былі на фестывалях, заўсёды пыталіся, чаму жанру фольк-опера, калі вы не дацягваеце да оперы. Але гэта зусім іншая справа. Зноў-такі з тэксту Владимира Орлова. Да, ну просто ты ж ведаеш, што я таксама займаюся тэатрам крышку. У маім выпадку гэта музычны тэатр, і я сам займаюся і сцэнарыстыкай. Вось, і таму, калі я паглядзеў як сцэнарыст на тэкст, я ўбачыў там па сцэнарнаму, калі дакладна казаць, гэта першая паваротная дзея, так званая, калі сустракаюцца ўрэшце ў бліжнім такім дыалогу пісьменнік і кароль. І вось я напісаў для этого моманту песню, і для Зенітковскай напісаў песню, і па апошняй інфармацыі Ушакоў Уладзімір згодны адну з маіх апошніх песень, на якія вельмі добрыя водгукі, гэта «Сэнсавы адказ Агінскаму». Гэта паланэс, які называецца «Вяртанне». У паланэс Агінскага гэта развітанне з радзімай, у Романа Орлова гэта вяртанне. І вось Ушакоў кажа, што прынамсі мы робім з гэтага джынгл у некалькіх варыянтах. Так, можа быць трывожны, можа быць менш трывожны, і, магчыма, выжыве песня у фінале. Спадар Ігор, вы сказали, што матэрыял вам спадабаўся, але вот вы ж так як прафесіянал прыкідваеце не толькі вот чым там цікава напісана, там добрыя там дыалогі прапісаны, але што і хочуць, што я са сцэны данясу гледачу, якую думку, якую ідэю. Вот вы калі чыталі, вот што сабе ўяўлялі? Калі я прачытаў, і я ўжо казаў і Роману, і Сашы, і Володзе Ушакову, што для мяне галоўная думка гэта у гэтым матэрыяле. Гэта выбар, які мы робім.
чтобы нам не сулілі, чтобы нам не прапанавалі, да, якісь там сладасці альбо залатыя горы. Ты альбо застанешся чалавекам, ну, прынамсі для самого сябе, альбо ты пойдзеш на, кажучы па-руску, на сделку з дьяволом. Вось, таму для мяне гэты матэрыял гэта менавіта пра выбар чалавека. І тут для мяне нават як бы король і пісьменнік не столькі важна, як колькі чалавек, які мае ўладу, і чалавек, які творчы, які мае ўладу зусім іншую. І вось іх барацьба. Яны роўныя паміж сабой. Ну, на маю думку, зноў-такі. Роўныя, таму што гэты мае ўладу і можа рабіць усё, што заўгодна, а гэты мае ўладу духоўную над людзьмі. Як напісана Владимира Орлова фраза караля: «Мы, каралі, маем уладу над жывымі людзьмі, а вы, пісьменнікі, над фантомамі». Вось, і таму гэта, для мяне гэта цікава. Гэта цікава, як чалавек все ж таки застаецца чалавекам, а не падае на всякие вкусняшки. Роман, я ведаю, што аўтары нейкага твору сур'ёзнага, глобальнага, яны, калі напісаны сцэнар паводле іх там твора, вельмі так да свайго дзіцяці ставяцца трэпетна, як это кажуць, да? І там сочаць потом, як там сцэнарыст, як там акцёры, ці правільна яны даносяць думку. Як спадар Владимир рэагуе? То есть сядзіць на кожнай рэпетыцыі там дзе-небудзь там записывае, вот як там, дзе ў каго якія памылкі, каб потым сказаць: Ну, ты правильно сказал. Есть як бы близкий доступ до тела, да? Так зоркі сталі. І бацька адразу пагадзіўся. Ну, ясна, што ён пагадзіўся на умовах там паэтапна аўтарскага контроля. Вось, ён будзе з'яўляцца на рэпетыцыях. Паэтапны аўтарскі кантроль гучыць пагрозліва. Што это такое? Напісалі дадатковыя тэксты, узгаднілі, напісалі, узгаднілі і гэтак далей. Таму, безумоўна, гэта як бы умешальніцтва ў нейкім сэнсе, у першапачатковы твор. Ну, але мы все прагаварылі і рушым далей. Спадар Орлов старэйшы не супраць гэтага эксперымента. Я ўсё ж таки думаю, што тут трэба дадаць, мы ўсё ж таки спадзяемся, што асноўным гэтым, то есть матэрыял застанецца. То есть як бы гэта ўсё ж таки менавіта гэты матэрыял, менавіта матэрыял ордэн белай мышы асноўны. А тое, што нашы дадаткі, ну, то есть там як бы нашы меркаванне наконт таго ці іншага, тое, што мы будзем рабіць, гэта як, выбачайце за некрасівае слово, прыдатак да матэрыяла. Асноўны гэта матэрыял. Літаратура. Скажем так, гэты прыдатак, так, безумоўна, я пагажуся, Ігор, гэты прыдатак, ён ствараецца для таго, каб паказаць, якім прарочым гэты тэкст выглядае пасля 20-го года. Наколькі шмат у ім прадказанняў, наколькі гэта ўвогуле вельмі актуальны зараз для беларускага грамадства, якое перажывае, ну, нейкі ребрендинг, хочется верить, такі, да, глобальны. Вось, гэты праект хочется верить, што ён будзе ўплываць на тое, каб беларусы задумаліся у чарговы раз, паўтаруся, беларусы па абодва бакі мяжы. Куды гэты касмічны карабель пад назвай Беларусь, куды ён увогуле ляціць? І, як правільна сказаў Ігор, пра выбар кожнага з нас. Гэтым праектам, каманда праекта размаўляе на мове мастацтва, інтэлекту і, не пабаюся этого слова, волі да пераменаў з усімі беларусамі. Хочацца яшчэ сказаць, што у праекта няма гранта, як можа быць камусьці здаецца. Гэта рэальны прадзюсарскі эміграцыйны
тэатр. Вось мы гэта робім і камерцыйны, так. Мы ўпершыню сутыкнуліся, выбачайце, што я ўлажу, сутыкнуліся з тым, што мы вымушаны зараз у эміграцыі пазнаваць, што такое камерцыйныя праекты. Не дзяржаўныя, а камерцыйныя. Вось я менавіта на гэтую тэму і хацеў з вами пагаварыць. Але перш за ўсё я хацеў бы да вас звярнуцца, нашыя шаноўныя слухачы, гледачы. Там зашыты як у анонсе на сайце, так і пад нашай YouTube-трансляцыяй две актыўныя спасылачкі. Першая актыўная спасылачка вядзе на Facebook, на старонку вось тэатральнай пастаноўкі ордэна белай мышы, дзе можна зайсці і амаль што у такім рэальным часе сачыць за тым, што адбываецца ось у гэтым асяродку. Але ёсць яшчэ адна спасылачка на дабрачынны збор на пляцоўку Кропка, Гронка дакладней. І пра гэта мы зараз паступова перайдзем, пагаворым, але я пачну вось чаго. Спадар Ігар, вы ж как бы знаходзіцеся у складзе, калі можна так сказаць, як правильно, у сучасных умовах это сказаць, трупы вольныя купалаўцы. Правильно? Так. То есть вот ёсць свая трупа, ёсць, умоўна кажучы, свой тэатр, а гэты праект, ён как бы такая зборная салянка, раз і стварылі свой такі тэатр. Яшчэ адзін. Навошта вам гэта і як это працуе? Вот скажите мне, тэатрал с вялікім досведам. Па-першае, я думаю, што вы памыляецеся, тут не ствараецца новы тэатр, гэта сабралася каманда на праект, і гэта нармальныя рэчы для камерцыі, для Европы. То есть калі акцёры пераходзяць на праекты не ў тэатры, а на праекты. Адносна купалскага тэатра, так, ён існуе, але на самой справе, як бы у нас няма ні памяшкання, так, то есть як такого тэатра няма, ёсць толькі людзі, ёсць акцёры, якія разам, якія штосьці робяць і гэтак далей пад назвай вольныя купалаўцы. Таму праекты, які, па-першае, гэта не адзіны праект, у якім я прымаў удзел ніяк не дымя вольных купалаўцаў, так? Я працаваў яшчэ і з байтэатрам спектаклі. Таму мне здаецца, што гэта нармалёва. Гэта нармалёва тут для нас зараз, бо мы яшчэ з тых нашых беларускіх часоў прывыклі. Вот ёсць купалаўскі, там ёсць купалаўцы, якіх мы бачым на сцэне. Вот ёсць Горкава тэатр, там сваё. Ёсць тэатр беларускай драматургіі, там свая трупа. І все вот яны, вот, ты хочаш гэтых паглядзець, ідзеш туды. А вот таких вот зборных салянак. Вось зараз, калі вярнуцца у Менск на пару гадоў назад, то я працаваў і в РТБД, даіграў спектаклі, але быў, уже працаваў менавіта, служыў у купалаўцаў. Але таксама працаваў і ў рускім тэатры. І ўсё гэта было ў адзін час. Як бы я там быў запрошаны акцёр в рускам. В РТБД я даігрываў спектаклі, які бо сышоў адтуль. А ў купалаўцы іграў новы рэпертуар. Карацей, гэта практыка, то есть нармальная для акцёра. Яна павялічвае досвед і вагу, і магчымасць, і выйграваюць і купалаўцы все ад таго, што Ігар становіцца такім больш пракачаным, так, на сленгу. І гледачам дадаецца яшчэ магчымасць паглядзець не толькі в РТБД і в рускім, але і в купалаўскім. У музыкантаў гэта робіцца так, вот, Роман, паправ мяне, калі ёсць які-небудзь Зорка, умоўна кажучы, Стінг, а ён бярэ да кожнага свайго праекта такіх сесіённых музыкантаў. То есть тут формы розныя. Мне больш падабаецца адсылка да Traveling Wilburys, калі там Боб Дилан, Рой Орбісон, Джеф Лін. Я чакаў, што калі збіраюць зорак, да. Да, і хтосьці яшчэ, Том Петці. Значыць, тут як бы гэта заўсёды цікава. Такія вось розныя, это як бы як асьміног з нейкіх розных щупальцаў, да? У яго ёсць крыху ад медузы, яшчэ там ад жоўтай падводнай лодкі нешта.
Як сказала спадарня Зеленковская, я вот з Ігорем працавала, но я вот ніколі не працавала з Сашай Образовым, з Романом Орловым. Мне цікава. Мы тут усе маніторим адзін аднаго в эміграцыі. Мы адчуваем бінауральна, хто што можа, хто актыўны, хто пасіянарны. І ясна, што мы спрабуем нейкія значыць калаба. Але гэты праект, мне здаецца, што бацька заклаў у яго сапраўды нейкае такое вось тампліерскае зіхаценне з самага пачатку стварэння этого тэкста, і гэтае зіхаценне, яно зараз як святы грааль, яно як бы яно збірае. Гэта як гэты крыстал, які ва ўсіх гэтых казках пра хоббітаў, Аркінстон ці яшчэ нешта такое. Вось хацелася б верыць, што гэты праект зараз беларускаму грамадству вельмі патрэбны, што ён як бы в этом рэбрэндынгу ён сыграе пэўную сваю культуральную ролю. І каманда проста неверагодная. А нагаварыў-то як? Тут уже і тампліеры табе, і грааль, і хоббіты, і ўсё, што завгодна. Спадар Ігор, раскрыйце вы таямніцу, як збіралася каманда ўсё ж таки? Вот я так разумею, першапачатковыя галоўныя вот этыя вот авантурысты Ушакоў з Орловым, потым яны вас далучылі, не ведаю, пагрозамі там вас схілілі. А як далей каманду? Вы кагосьці падказвалі? Вот як-то? Не, потым мне сказалі, хто будзе яшчэ ў камандзе. І на пачатку гэта адразу былі Света Зеленковская, Дана Балыка, але па першасці был Маляваныч, Саша Жданович. Потым Саша не змог, бо заняты, у яго там появіліся свае праекты. Шкада. Мы рады, што появіліся, але шкада, што ён не з намі, але дзякуй Богу, што у яго з'явіліся праекты. Да, праекты крутыя. Вось, потым быў Геннадзь Гатоўчыц, таксама, але там былі складанасці з асабістыя жыццёвыя, бо ён нядаўна толькі пераехаў да Варшавы, скуль дзесь ён быў ці в Італіі, ці дзесь, ну, карацей, там былі праблемы, і ўрэшце рэшт з'явіўся Андрэй Бардухаев Орлов, так? Орлов. Ну. Вось. І на сённяшні дзень, то есть каманда складаецца, калі ўжо браць менавіта акцёраў. Ну і Владимир Ушаков, зразумела, што ён быў адразу. Вось. І на сённяшні дзень каманда складаецца менавіта з Света Зеленковская, Дана Балыка, Андрей Бардухаев. Так. І я. Ну, адносна акцёрскага склада. Зразумела, што Владимир Ушаков рэжысёр, вось, ну, кампазітар. Ну, і аўтар, Роман Орлов. Аўтар тэкста. Владимир Орлов таксама, можна сказаць, што ў камандзе. Ну, так. І дзякуй Богу, што да нас неяк там далучаюцца ўжо на сённяшні дзень, паколькі я бачу ў чатах, да, то есть далучаюцца людзі, якія гатовы, не то што гатовы, а дапамагаюць уже. Сапраўды ёсць нейкая народнасць, ёсць энергія, як працуе беларуская ўвогуле свядомасць. Спачатку трэба паназіраць крыху, да, паназіраць, зрабіць нейкія ставкі, павадзіць там рукой над свечкай. Типа там так паглядзелі, сабрались такія, ну, цікавыя людзі. Ну, паглядзім, што яны далі. Ці яны сабраліся, чтоб нас тут падмануць? Да. Ці ўсё ж таки нешта будуць такое нармальнае рабіць? Думаю, што другі варыянт. Не, ну это такі беларус, такі вот такі насцярожаны там глядзіць. Але цікава, што адбываецца. Сапраўды людзі, запрашаю вас, дарэчы, ты ўжо запрасіў далучацца да краўдфандынгавай кампаніі. Там ёсць кнопка в этой трансляцыі. Вельмі вас прашу падтрымаць наш праект. Але нават ты бачыш, што адбываецца. Людзі дапамагаюць некаторыя не грашыма. Мне Владимир сказаў, што адна дзяўчына пачынае шыць за ўласныя сродкі касцюмы ўжо для праекта, так? Хтосьці скідвае проста, ну, нейкую веру, надзею,
там энергию свою, да, в эфир, и мы это адчуваем. То есть адбываецца ўжо як бы проект запусціў нейкую такую глобальную переклічку у беларускім грамадстве, і гэта вельмі файна. Гронка.орг. Глядзім усе, заходзім вельмі проста, знаходзім вось прытча казка па матывах твора Владимира Орлова «Орден белой мышы», і далучаемся, падтрымліваем. Ну так. І паўтаруся, гэта не дадатковы збор, калі ўжо ў нас ёсць бюджэт. Гэта якраз адзіны наш бюджэт, это народнае фінансаванне, па сутнасці народнае прадусаванне. Так, і паўтаруся, ці не, да этого мы яшчэ не дайшлі, а гэта не проста скінутыя грошы, там вельмі цікавыя лоты. У гэтай краудфандынгавай кампаніі кожны з каманды ён гатовы правесці нейкі свой персанальны майстар-клас прафесійны. Мой майстар-клас называецца «Ад ідэі да хіта» з Романом Орловым, асновы музычнай кампазіцыі, тое, што я часам выкладаю, як і звычайны гітарны коучинг. А вось таму уважліва я заклікаю зайти, прааналізаваць, і можа быць нешта зрэзануе менавіта з вашымі патрэбамі, таму это будуць не проста грошы, а вы нешта атрымаеце взамен. Да, вось глядзіце, вось цэлы спіс ёсць. Як вы думаете, вот Орлов-то придумал себе ободва, дарэчы, Орлова придумали себе самое легкое. Владимир Орлов, так, не бойтесь Орлова, кава с письменником, ну кавы попить с письменником. Другие Орлов, вот уже похвалился, проведя такой майстер-класс. А вось Игорь Сигов, вот я читаю, я спочатку нешта там згубіў, думаю, а что гэта ён ничего не прапановывае, а там поговорим. І асабістая сустрэча з Ігорем Сіговым за рулем таксі. Хто будзе за рулем таксі, дары? Вы працуеце таксістам. Ну так. І не толькі. І не толькі таксістам, і не толькі працую. Не толькі таксістам. Вот такія вось нечаканасці і сюрпрызы. Наколькі было, можа быць, я не ведаю, там насцярожанасць у вас асабіста перад тым, як пачыналі праект, да, вот цікавы прапанова, цікавы твор, цікавая каманда, але, як вы кажаце, это, умоўна кажучы, камерцыйны праект, знайсці на яго грошы. Ці было вот, что вот зараз пачнем рэпетаваць, нешта там укладёмся, можа быць, сваімі, нешта будзе, а потым раз і... Былі такія думкі, канешне, і як бы мы разумелі рызыкі. Тое, што, але, ну, чамусьці паспрабавалі. Так, альбо... Класік постмадэрнізму Міларад Павіч, якого лічыць хазарскі слова як бы вершынай, хазарскі слоўнік, ён такое выслоўе прапануе на гэты конт, што калі ты рушыш у той бок, у які ўзрастае твой страх, значыць ты рушыш у правільным накірунку. Ну і потым, калі, ну, для мяне асабіста важна тое, што мне хацелася даведацца, ці будзе гэта цікава для гледача. Ну, як бы, наколькі гэта будзе зацікаўленасць. Таму што, ну, як бы, сабраць грошы, зразумела, што складана потым зрабіць, як бы, спектакль, а гэта будзе менавіта спектакль. Без грашэй таксама складана. Але вось зацікавіць гледача, што гэты матэрыял будзе цікавы для іх, вось тут гэта самая большая складанасць, якой можна сутыкнуцца. Але, як паказвае практыка за апошнія часы, я маю на ўвазе вось за гэты, колькі там, 2 тыдні, да, паказвае, што людзям гэта цікава. Ну, паколькі яны пачынаюць актыўна удзельнічаць, рэпосціць, данаціць і там... Просто нешта гаварыць табе прыватна, да. Да, прапанаваць сваю нейкую дапамогу, значыць, гэта ўжо ёсць цікаўнасць. А значыць, мы рушым у правільным накірунку. Вернай дарогай ідзеце, таварыш. Трэба пахваліць таксама Владзіміра Максымкава, які стварыў проста шэдэвральны ролік. Было так файна, моя душа спявала, назіраючы, як спрацуе майстар з вялікай літары М. Чалавек проста взяў і
все, до чего он дотыкается вот в плане І видеопродакшена. це знов-таки такое слово член нашей команды. Ну, то есть... Ну, так, безумовно. Хлопцы, чый з вас кум Дмитрий Пагребенко? Мой кум Дмитрий Погребенко. Вітаю. Кум, пераказываю твайму куму вітанкі з Грэцыі. Ну, перакажы, калі ласка, майму куму, што я спадзяюся яшчэ... Сам уже перакажы, вон камера твоя, перакажы. Дзіма, рэзервуй там для мяне, калі ласка, спальнае месца. Я пастараюся да цябе далецець. Але ж атрымліваецца, сапраўды сабраліся, вот мы пажартавалі, але не пажартавалі, зорны склад, пачынаючы ад зорнага Уладзіміра Арлова і зорнага яго твора, працягваючы там вось Ушаковым, Романом Орловым, вас, Зеленковская, то есть вот такі склад. Ну, павінна ж прыцягнуць увагу, то есть оно павінна ўсё вот так спачатку, о, по Орлову, о, а там вот Сига, о, Зеленковская, о, так працуе ці не вот это? Ну, я думаю, что менавіта на гэта і разлічвалі Роман з Сашай. Гэта быў такі ход. Але сучасны тэатр гэта ўжо не заўсёды той тэатр, да якога мы прывыклі, да? Цяпер часам выходзіць афраамерыканец, мы ж не скажем негр в эфире, афраамерыканец, у яго дзірка в джинсах, ён втыкает прутик, справа на прутике висит паперка и написано «замок». Втыкает прутик слева, висит паперка и написано «лес». И он говорит: я Гамлет, быть или не быть. Все хлопают, квитки коштуюць 800 евро. У Мінску гэта можа быць у тэатры мускамедыі там вежа супаставімая з рэальнай вежай замка, але квіткі каштуюць 5 рублёў, і менеджеры тэлефануюць прафсаюз: прыйдзіце, калі ласка, за бясплатна. Тут вырашэнне ў сучасным тэатры і ў візуале, і ў музыцы, і ў акторскай гульні яно патрабуе нейкае такога, каб это быў камерцыйны поспех. Гэта, напэўна, можа быць, Ігар са мной не пагодзіцца, але гэта не павінен быць той тэатр, які мы бачылі ў Мінску гадоў 10-15 назад. Напэўна, мы сталі іншымі, і магчыма, мы ўжо і на сцэне будзем іншымі. Ну, па-першае, час ідзе, з'яўляюцца новыя формы, новыя абставіны. Тэатр таксама трансфармуецца і зразумела, што гэта не той тэатр, да якога прызвычаіліся ў звычайных тэатрах, на якіх хадзілі, што гэта было, ну, там трагедыя альбо там камедыя, менавіта, ну так, тым больш, што ў гэтых умовах, тым больш, што зноў-такі паўтаруся, мы в Европе, ну, як бы, грубо кажучы, да, і яна дыктуе свае нейкія умовы. То есть у нас няма магчымасці зрабіць такі драматычны праект альбо трагікамедыя, каб гэта быў. І ці патрэбна зараз такое? Магчыма, не. На сённяшні час я маю на увазе, таму што, ну, па-першае, няма пляцоўкі, няма, ну, то есть абсталявання, каб гэта ўсё зрабіць. А ўсё ж такі такі варыянт, як зараз апошнім часам тое, што робіць, гэта звычайна чытка, так, п'есы, альбо спектакль, чытка, гэта нешта напалову, як бы, спектакль і чытка, нейкі развагі на гэтую тэму. Бо час дыктуе, і становішча тут, ну, в эміграцыі дыктуе трошкі іншыя умовы існавання, ну, як бы, для тэатра. Мне так падаецца. Вось, і таму, калі ўжо казаць пра ордэн белай мышы, гэта не зусім будзе тэатр у тым сэнсе, у якім... Але зноў-такі гэта будзе тэатр. Тавталогія, ну, выбачайце, я сам яшчэ не ведаю, як абазначыць гэты жанр, які будзе тое, што мы прыдумалі, тое, што там, куды
кіруе Ушаков, якім чынам гэта все будзе вырысоўвацца, але задума сама па сябе даволі цікавая. І мы неяк размаўлялі на адной з рэпетыцый, я казаў Роману, што даволі цікавая. То есть ёсць аўдыокнігі, так, ёсць, ты можаш звычайную кнігу пачытаць, а можна паглядзець кнігу. Ну, то есть менавіта не драматургію, а літаратуру, то есть пачытаць па ралях ужывую, ну, як бы. І для мяне, ну, я так разумею, што гэта будзе штосьці накшталт гэтага. І калі гэта атрымаецца, чаму мы уже казалі з Романом, чаму не рабіць і іншыя аповеды, і там і іншых класікаў, ну, як бы у такой форме. Зноў-такі, то есть мы шукаем форму. Сам фармат сцэны хмельнай, сам фармат, ён такі, ён як бы, гэта ў любым выпадку, прынамсі, хаця пасіўны такі, пачатковы інтэрактыў будзе, таму што публіка будзе вельмі блізка, так? Былі нават думкі пра больш актыўныя, так, інтэрактыў. Вось, ёсць такія фарматы, калі публіка як бы адчувае сябе ўнутры. Я думаю, што гэтым разам яно неяк вось да гэтага ідзе, і гэта, напэўна, сапраўды, ну, як бы такі цікавы, як бы момант. Таксама павінен сказаць, што сцэна Хмельна, нягледзячы на тое, што это клубная пляцоўка, але за апошнія некалькі месяцаў некалькі польскіх тэатральных арганізатараў туды прыйшлі. Гэта там праекты в асноўным фармата бурлеск, але гэта тэатральныя праекты, якія зайшлі на клубную пляцоўку у цэнтры Варшавы. І гэта як бы палякі. Таму хочацца верыць, што гэтыя палякі таксама паглядзелі некалькі варыянтаў, выбралі сцэну хмельную і, магчыма, у нас таксама атрымаецца нешта такое, я веру, трэндавае. Думкі былі пра польскую адаптацыю і пра англійскую адаптацыю. Магчыма, пасля таго, як мы пакажам гэта беларусам, магчыма, мы здолеем рухацца далей. Ну, чаму? Розныя варыянты ёсць. Я глядзеў, як працуюць пэўныя трупы тут, той же самы свабодны тэатр, там іншыя купалаўцы, дарэчы ж таксама, калі даюць цітры на польскай мове, каб польскія палякі маглі зразумець. То есть тут ты бачыш, ты разумееш што-то там, эмоцыю, а тут ты бачыш тэкст. Два таких каментара пытанні ёсць, но это найперш гаспадара Ігора. Матахары піша: колькі годных артыстаў з'ехала з Беларусі. На зямлі зараз няма ніводнага тэатра, куды хацелася б пайсці. Усё зганбіла дыктатура. Тут адпаведна напрошваецца вот пытанне: там няма куды пайсці, тут здавалася б ёсць куды пайсці. Ёсць і купалаўцы вольныя, ёсць той же самы свабодны тэатр, ёсць іншыя ініцыятывы тэатральныя, беларускія, ці змешаныя ўжо там беларуска-польскія. А ідуць, цікавяцца? Ідуць. Ну, вось, напрыклад, за апошнюю прэм'еру вольных купалаўцаў «За Камерон», вы, напэўна, чулі, да? Так. Чаму не? Ну, то есть, па-першае, іграюць, і па-другое, прыходзяць людзі, прыходзяць, і не толькі беларусы. Праблема для вольных купалаўцаў, я маю на ўвазе рэпертуар, які ўжо ёсць у вольных купалаўцаў. На сённяшні дзень праблема менавіта ў пляцоўкі. Ну, то есть, напрыклад, на сцэне хмельнай некаторыя спектаклі, ну, не стануць. Ну, амаль усе не стануць, за выключэннем моноспектакля Зоі Валентины Белахвосцік «Хлеб». Зноў-такі, але каб штосьці іграць, каб адбіўся бюджэт, трэба памяшканне, ну, каб стала дэкарацыя і гэтак далей, хаця іх там небагата шмат. Але праблема менавіта ў тым, што няма магчымасці дзе згуляць, альбо высокая арэнда, то есть купалаўцы, то есть мы не цягнем, так, альбо там не падыходзіць пляцоўка па маштабах. Вось, а што адносна
Беларусі тэатраў, якія засталіся ў Беларусі, ну, з аднаго боку, мне, канешне, прыемна думаць, што няма, все лепшыя акцёры з'ехалі, няма на каго хадзіць і няма што глядзець. А з іншага боку, я ведаю, што ну, тэатры існуюць, яны працуюць, яны іграюць нейкія спектаклі, і на іх таксама прыходзяць людзі з Беларусі. Іншая справа, што, магчыма, вось менавіта для гэтай жанчыны, што улюблёныя артысты, якія яна любіла, на якіх яна хадзіла, бо для артыста важна што, калі на цябе прыходзіць, то гэта ўжо твой узровень, як бы. Вось. І менавіта з гэтага пункту гледжання, напэўна, для яе ну, няма больш тэатраў у Беларусі. Ну, он існуе. Намінальна ён існуе, і рускі, і РТБД, і Купалаўскі. Ну, як бы Купалаўскі. Але, ну, то есть, как бы існуе, і існуе не толькі ў Мінскі, але і ў іншых гарадах. Ну, бачыце, тут нам у адказ заўсёды кажуць, вы не думайте, там ўсё адно, хай там дзесьці у падзямеллі, у падполлі, там у гэтым цемрашальстве, але ўсё адно людзі ёсць, людзі працуюць, і музыка ствараецца, і тэатры працуюць, і тэатральныя пастаноўкі, можа там эзопаву мову асвоілі на 80-м левеле і даюць там ўсё што заўгодна. Ну, безумоўна, нельга казаць, што нічога не можа вырасці, нешта расце. Іншая справа без нас, ну, але што зробіш? Я бы, выбачайце, я б сказаў, іншая справа якасці. Ну, то есть, разумееце, калі было цікава, калі ты прыходзіш, калі я ведаю людзей, якія прыходзілі на спектаклі, ну, будем казаць, добра, так, карону зараз апрану, на маі спектаклі па некалькі разоў. І праз гэтыя спектаклі людзі любілі тэатр, хадзілі на яго, і для іх гэта быў сапраўдны тэатр, сапраўднае дзеянне, на якое яны хацелі прыходзіць, і ім гэта падабалася. Таму зараз тое, што адбываецца в Беларусі, якія спектаклі іграюцца, наколькі яны цікавы, а па-першае, сучасны ли яны на сённяшні дзень у Беларусі? Бо мы ж ведаем, што адбываецца, так? Цэнз, цэнзура, яна і яшчэ больш. І таму іграць проста, ну, як бы спектаклі такія, ну... Не проста цэнзура, а мастацтва, вяртаючыся да адной з асноўных ці не асноўнай як бы ідэі таго, што мы робім з праектам ордэнам белай мышы, гэта дыялог мастака і ўлады. Так, творчага чалавека і ўлады. Цяпер тэатральная пастаноўка не проста будзе цэнзіравацца так жорстка ў Беларусі, а будуць ставіцца толькі тое, што жорстка абслугоўвае ідэалагічна існуючыя... Ну, я про это і кажу, што хутчэй за ўсё, то есть, што такое творчасць? Творчасць, калі з цябе льецца, калі ты выказваеш сваю пазіцыю, так? Да. А вот калі гэта там супярэчыць уладзе, будзем казаць, так? Але на той тэатр гэта трыбуна, акцёр гэта той чалавек, які падымае праблемы альбо пытанне, альбо адказвае на іх, альбо ўсё ж такі, бо яму гэта баліць. Так. І гэта сучасна, актуальна, альбо не. Альбо гэта, ну, як табе сказалі, ну, то есть, вось гэта ставіць, гэта не ставіць, гэтае слово прыбярыце, не ўжывайце. Цэнзура забівае творчасць. Конечно. Ну, як бы і акцёраў, і я думаю, што і музыкаў, і каго заўгодна. Творчую людыну, якую не даюць магчымасць раскрывацца і тварыць. Конечно. Не гледзячы на тое, што ўсё мастацтва адраджэння гэта было дзяржзамовай Ватыкана, але в асноўным я згодная. Тое, што адбываецца зараз у Беларусі, гэта не тое, што патрэбна Беларусі ў шырокім сэнсе этого слова. Беларускі народ выбірае ўладу, і беларускі народ выбірае сабе і культуру.
І хочацца спадзявацца, што беларускі народ выбере пацікавіцца тым, што ў нас атрымаецца. І хочацца верыць, што ў нас атрымаецца, таму што мы над гэтым працуем. Да, і хочацца верыць, што ўсё ж таки выбера не Бузову. Да вас ўсё ж таки пытанне, думаў, троху не па тэме нашай сённяшняй сустрэчы, але тым не менш у працяг той тэмы, якую вы закранули, спадар Ігар. Максім пытаецца, пытанне да спадара Сігова. Ці была магчымасць у 2020 годзе захаваць купалаўцаў у Беларусі? Як зараз тыя дні вы ацэньваеце? Захаваць купалаўцаў, так, была магчымасць захаваць купалаўцаў у 2020 годзе в Беларусі, калі б улада пагадзілася на умовы купалаўцаў спыніць рэпрэсій, а не звольніць купалаўцаў усіх скопам. То есть варыянт такой, што акупалаўцы заткнулись і пайшлі туды, куды ім сказала улада, не разглядаецца. Не. Бо гэта купалаўцы, як бы там ни было, і тым больш, што ініцыятарамі в асноўным гэта былі маладыя людзі, маладыя акцёры ад 25 до 45 год, як бы тое, што адбывалася, а ўсе астатнія, зразумела, што, па-першае, а як можна па-іншаму ставіцца да таго, што адбывалася ў 2020 годзе в Мінску, увогуле в Беларусі, калі ты чалавек, калі ты сумленны. Па-першае, ты чалавек, па-другое, ты акцёр і гэтак далей. І твоё становішча да гэтага, і калі ты гэтым не згодным, калі ты супраць гэтага, гэта пазіцыя. І зноў-такі, гэта твой выбар, гэта твоя пазіцыя застацца чалавекам, альбо схамянуцца і сказаць, так, ладно, мы ж сказалі, давайте. Так, это тое ж самае можна было б спытаць, а ці была магчымасць у 2020 годзе захаваць Тутбай, Еўрарадыё, там Радыё Свабоду, нашу Ніву ў Беларусі? Ці была магчымасць захаваць музыку Романа Орлова, там Вольскага, Пугача у 2020 годзе ў Беларусі? Не, я ж кажу, была бы магчымасць, калі бы ён абвясціў яшчэ адны выбары, але сапраўдныя выбары, як бы поступіў бы так, як належыць чалавеку. Добра, давайте на завяршэнне ўсё ж такі тэхнічны момант. Я разумею, сабраліся зоркі ва ўсіх сэнсах. А рэпетаваць тым зоркам ёсць дзе? Ёсць. Як адбываецца працэс? Па-першае, на сённяшні дзень, пакуль гэта онлайн-рэпетыцыі, пакуль мы, выбачайце, вчитываемся в матэрыял, потому что увогуле літаратура вельмі цікавая. Вельмі цікавая і стылістыка і гэтак далей. І там столькі пытанняў, столькі трэба знайсці адказу на тое, што меў на увазе Владимир Орлов і тое, што мы хацелі. Але я думаю, што дзесь там напрыканцы ўжо бліжэй да прэм'еры мы будем рэпеціраваць ужо так менавіта на пляцоўкі. Будзем шукаць час, вольны час, каб сустрэцца ўсім, бо зразумела, што ўсе працуюць паміма. Сцэна Хмельна дае пляцоўку, можна рэпетаваць, але складанасць графікаў, і рэжысёр геаграфічна пакуль што не ў Варшаве, але у кастрычніку ўжо чамусьці захацелася сказаць у падзерніку, відаць, уплывае калектыўная бессвядомая. У падзерніку спадар Ушакоў уже той, які кастрычнік. Той, які кастрычнік, да. Той, які актобр. З'явіцца спадар Ушакоў, і гэта ўжо мы будзем імкліва там 2-3 тыдні застанецца да прэм'еры. Адбудзецца з'яўленне Ушакова, да? Я павінен сказаць, што, здаецца ж, дату мы ўзгаднялі, так, 1 лістапада. Дзесьці так я скажу так, выкарыстоўваючы эфір, адчуўшы, што эфір сканчваецца, значыць, я скажу так на правах як бы аднаго з удзельнікаў, што мы вельмі запрашаем вас прыйти на прэм'ерны паказ 1 і плюс там ва ўсе бліжэйшыя дні лістапада на сцэну Хмельну. Уважліва сачыце за абвесткамі, але спектакль выйдзе пры любым надвор'і і пры любым раскладзе.
але мест мало, да, але мест Ну тому мало. что той хто быў на сцэне хмельнай той разумее что гэта ў прынцыпе беларуская пляцоўка ў цэнтры Варшавы клубная пляцоўка але сапраўды ну гэта не такі не купалаўскі тэатр Ну, калі мы адчуем что попыт уже перавышае да мы 5 разоў. мы пойдзем ёсць камунікацыя з варшаўскімі тэатрамі з некаторымі уже працавалася гэта можна вырашыць але тут приведу любимую алегорію банкіров і інвестаров яны любяць каб вот шклянка стаяла зверху і калі першая шклянка полностью наливается тады пакрысе вода пераліваецца ў ніжэйшыя якія стаяць в этой пірамідзе шклянкі таму не будзем забегаць с этими тэатрамі наперад напомніў некалькі разоў сцэну хмельную нам будзе прыемна ўбачыць людзей якія будуць пытацца лішні квіток альбо не здолеюць трапіць і тады адчуўшы гэты патэнцыял мы пойдзем далей стэп-бай-стэп мы тут усе нацярпеліся ўжо дастаткова в эміграцыі і таму зараз мы працуем павольна, якасна і з поўным пагружэннем у дэталі. Каб вот 1 лістапада стока людзей хацела патрапіць, што потым так Орлов дзе-небудзь выходзіць і так лішні білетик. 3 счётчика, да? Ведаеш, адзін мой сябар аднойчы на канцэрт Бутусова ў Мінску надрукаваў дадатковы тыраж. Там 1500, напэўна, квітоў, указы Мінск. Ну і там прыйшло ў 2 разы больш людзей. Ну прыгожа ніхто не мог адрозніць тыя квіткі прыгожа выгляда я спадзяюся что твой таварыш не пераехаў у Варшаву зараз і не падкіне табе такую вось сабаку таким чынам яшчэ раз заклікаю вас усіх на гронка.орг каб падтрымаць далучыцца да спансаравання народнай падтрымкі лепей скажем так вось гэтай пастаноўкі гэта творчага палёту народнага прадусавання я б сказаў калі вы хочаце адчуць сабе прадусарам сапраўдным вот вось дададзенасць да праекта то калі ласка далучыцеся хаця б на 5 евро вот гэтую чашу граля вот да. как хоббит вот возьмите ў руку як там яшчэ даю пачуйце себе тампліерам карацей кажучы да. Вельмі прыемна было вас іх бачыць абавязкова спадзяюся патрапіць на гэтую калі не на прэм'еру то да наступныя паказы я спадзяюся што яны пройдуць з аншлагам усе хто будзе пачатак я так спадзяюся 1 лістапада будзе сцэна хмельна пакуль што заходзім на гронка.орг да вось такой народнай падтрымкі гэтай народнай ідэі і гэтага народнай пастановы па творы народнага пісьменніка. Ну так, гэта сапраўды так. Збор ідзе да 6 кастрычніка, падзерніка, актобр. Вось, час яшчэ ёсць, апошнія 2 дні зборы паскорыліся. Праверым, як паўплывае наш эфір. Зміцер, дзякуй табе. Карацей кажучы, далучайцеся ўсе, жадаючыя да ордэна белай мышы. Ну так. Сустрэнемся на прэм'ере. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве вечна.